Добрага ранку. Прытанне, сябры! Што, не чакалі? А я прыйшоў. О, мы вельмі рады добраранку бачыць тапу з калыханкі. Уладковайцеся зручней. Тапачка, пачынаем. А Лесіка не будзеце чакаць? Нешта ён спазняецца. Лесик ніколі не спазняецца. Ага, Лесик пунктуальны. Просто сёння яго не будзе. Паехаў на навуковую канферэнцыю, прысвечаную пераменам клімату. Ці ж гэта цікава? О, у Лесика шмат экалагічных ідэй. Таму пажадаем яму паспяхова выступіць. Удачы табе, Лесик. Калі чуеш нас? Атрымай там узнагароду за свае ідэі. Гару цукерак і нас пачастуй. Ён жа не скнара, не? Што ты, Топа? Лесик шчодры. Толькі я не ўпэўнена, што за ўдзел у навуковай канферэнцыі даюць цукеркі. Тады няма сэнсу туды ездзіць. Ну і дзівак ваш Лесік. Для Лесика шчасце ў цукерках, Топа. Ён імкнецца прадухіліць экалагічную катастрофу на планеце. Бач ты на што замахнуўся. А яшчэ Лесик хоча сустрэць аднадумцаў, новых сяброў. Вы яму надакучылі? Не, безумоўна. Мы, яго старыя правераныя сябры. А будучыя эколагі, якія гараць такімі ж ідэямі, як і Лесик, гэта іншае. Дарэчы, Топа, давай і цябе пазнаёмім з цікавым іншаземцам. Дакладней, з іншаземкай. А як я яе зразумею? Я не ведаю замежных моў. Яны табе не спатрэбяцца. Ніяк. Таму што мы з Лесикам вясной запісалі відэа сустрэчу з гэтай залётнай госцяй, сціплай і палахлівай. І зараз табе і нашым тэлегледачам пакажам. Казарка канадская. Водоплавная птушка з сямейства качыных. Чуеце, як яе вітаюць мясцовыя жыхары? Ой, і так крычаць і гагочуць, што хоць вушы затыкай. Асабліва гусі стараюцца. Іх цэлая чарада над вадасховішчам. Ах, які гоман паднялі! Бедная казарка толькі азіраецца. Не ведае, як ставіцца да такого гучнага гусінага прывітання. Дарэчы, на мой погляд, канадская казарка больш нагадвае гуся, чым качку. Вунь, якая яе доўгая шыя. Аднак дзіўная афарбоўка ў яе. Галава і шыя чорныя з буйнымі белымі плямамі па баках. Гэта спушчаная з дзюбы белая медыцынская маска, Лесик. Падстрахоўваецца на ўсялякі выпадак на незнаёмай тэрыторыі. Магчыма. У нашых краях канадская казарка рэдкая птушка, сустракаецца падчас сезоннай міграцыі, а радзіма яе паўночная Амерыка. Таму і завецца канадскай, бо распаўсюджана на тэрыторыі Канады. Так, але ў апошні час месцам гнездавання казаркі стала Ірландыя, а таксама скандынаўскія і прыбалтыйскія краіны. І да нас завітала экзатычная госця. Галава, шыя і лапа чорная, а астатняе цела шаравата-бурае. Яна вельмі вылучаецца сярод нашых качак, чаек і гусей. А ці спадабалася чужаземцы мясцовая ежа? Як вы лічыце? Асцярожна каштуе і... качае галавой, толькі пырскі ляцяць ва ўсе бакі. Яшчэ не расмакавала. Наколькі я ведаю, казаркі сілкуюцца расліннай ежай, асакой, трыпутнікам. Не адмовяцца таксама ад ячменя ці кукурузы. А бачыце, хто асмеліўся пазнаёміцца з канадскай казаркай бліжэй? Варона! Чуеце? Яны нават размаўляюць паміж сабой. Цікава на якой мове. О, кожная на сваёй. А што, калі варона паліглот? Разумее па-казарску. Нашы вароны такія дасціпныя і смелыя, што з кім хочаш завядуць знаёмства. Ой, ты бачыў? Варона дзяўбанула за хвост і прагнала казарку. Што за хуліганства? Казарка абурылася дзікунствам вароны і пайшла далей шукаць мясцовыя прысмакі. Пад'ела, можна і паспаць. Падушка ёй не патрэбна. Яна сама як падушка. Дастаткова засунуць дзюбу пад крыло, там мякка і цёпла. Одно вока спіць, а другое пільнуе, што там адбываецца вакол.
Сям'я гусей з птушанятамі вирішила не турбаваць гостю. Няхай адпачывае з дарогі. Ой, якая далікатнасць! Гэта мне заўсёды імпануе. Гуси у нас гостинные, добразычлівыя. Не тое, што задзірыстыя вароны. Сапраўды, але прыйшоў час пакінуць нашу госцю канадскую казарку. Няхай сабе адпачывае. Дякую вам, сябры. Познаёмілі мяне і гледачоў з такой рэдкай птушкай. Рада, што вам знаёмства спадабалася. А зараз давайте усе разом глядзець мультфільм. Папугай не проста птушка, а вялікі інтэлектуал. Я ведаю, што кажу, бо сябрую з папугаямі. І я сёе-тое пра іх ведаю. Калі так, прапаную віктарыну, прысвечаную гэтым вясёлым і разумным птушкам. Я за. Я таксама, толькі з варыянтамі адказаў. Безумоўна, Топа. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся да нашай гульні. Пачынаем. Слухаем першае пытанне. Які папугай быў занесены ў кнігу рэкордаў Гіннеса з-за яго незвычайнай гаварлівасці? А варыянты? А. Жако. Б. Ара. В. Хвалісты. Хто ж з іх самы гаварлівы? Дакладна, што не хвалісты папугай. А мне здаецца, што Ара. Ара. Ці Жако? Жако. Ці Ара? А як вы лічыце, дзяўчынкі і хлопчыкі? Ара, кажуць. Цішэй! Раскрычаліся, я чую. Ара ды Кара. Кася, наш адказ Ара. Правильно! У кнігу рэкордаў Гіннеса як самы гаварлівы папугай быў занесены менавіта Ара. Ура! Агульнымі намаганнямі мы выйгралі першае пытанне. Віншую! Так, слухайте другое. У якой краіне існуе спецыяльная школа для папугаяў, дзе іх вучаць размаўляць? Няўжо насамрэч існуе такая школа, Кася, дзе вучні папугаі? Існуе! І шмат гадоў. У якой краіне? Слухайте варыянты. А. У Індыі. Б. У Бразіліі. В. У Аўстраліі. Можа, у Бразіліі? Не, Топа! А я лічу, што у... А давайте спачатку паслухаем, што нашыя тэлегледачы скажуць. У якой краіне існуе школа для папугаяў? Ага, вось і я думаю, што ў Аўстраліі. У Аўстраліі! Чуеш, Кася? Правильно! У Аўстраліі створаны спецыяльныя школы, дзе папугаю вучаць размаўляць. Бо не ва ўсіх людзей хапае цярплівасці і ведаў, каб вывучыць свайго птушынага гадаванца. А ў гэтых школах працуюць прафесіяналы, якія навучаць размаўляць нават самую сціплую і маўклівую птушку. Якія штукары! А мне здаецца, гэта цудоўная ідэя. Згодна! А зараз апошняе пытанне. Які папугай больш за ўсё на свеце любіць свайго гаспадара, але разам з тым бывае помстлівы і капрызны? О, з характарам птушка. Варыянты. А. Какаду. Б. Хвалісты папугай. Ці В. Неразлучнікі. Неразлучнікі. Наўрад ці так. Неразлучнікі любяць сабе падобных, таму і завуцца неразлучнікамі. Слушна, Потап. А хто ж тады? Какаду? У яго такі эфектны чубок, відаць, з характарам. Я таксама думаю, што какаду. Так. О, і дзяўчынкі, і хлопчыкі так лічаць. Правільна, сябры. Какаду не нацешыцца на свайго гаспадара. Але калі што не так, то як закапрызнічае. Якраз горне веерам свой чубок. Ой, ратуйся! Какаду такія прыгожыя і смешныя, што ім усё можна дараваць. Правда. Ой, дзякуй, Кася, за вясёлую і цікавую гульню. Рада, што вам спадабалася. А зараз давайте усе разам глядзець мультфільм.
Вось такі хакей. Ён не заўсёды такі, толькі калі далучаецца Маша. А вы ведаеце, што першая шайба для гульні ў хакей была не круглай? А квадратнай. Ведаю, Потап, бо я вучуся гуляць у хакей. І нам столькі цікавага нарасказвалі. Чаго? Раскажы нам. Слухайте і здзіўляйцеся. Хакей – гульня, безумоўна, дужых, але і разам з тым спрытных, бо падчас моцных удараў шайба ляціць з хуткасцю 100 кілометраў у гадзіну? яшчэ больш. 150? Яшчэ больш, сябры! Шайба ляціць з хуткасцю 190 кіламетраў у гадзіну. Ого, Топа! Так імкліва і машыны на хуткасных трасах не ездзяць. Менавіта. Хакей – вельмі імклівая гульня. Варатар павінен хутка рэагаваць. О, яшчэ як хутка. У варатара ёсць толькі палова секунды. Секунды? Секунды. Паўсекунды у варатара на тое, каб адрэагаваць на кідок, зроблены з 18 метраў ад варот. Ого! Раз! І ўжо позна. Бо раз гэта секунда, а у варатара ёсць толькі паўсекунды. Фантастычная рэакцыя павінна быць. Ага. Вось я і трэніруюся. Ну, Топа, ты уразіў нас. А вы думалі, Топа, будучы спартсмен-хакеіст? Дзякуй табе, Топа, за цікавыя факты пра гэтую гульню. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Ужо? На жаль, час праляцеў вельмі хутка. Што ж, тады радаснага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавага і вясёлага. А мы сустрэнемся з вамі зранку у нашым добраранку! Эй!